Вітаю ў беларускім дзяржаўным музеі народнай архітэктуры і побыту. Сёння мы з вами крышку пагамонім пра такую народную тэхніку, завецца яна набіванка ці яшчэ цацкаванне, упрыгожванне мэблі, вопраткі, ўсяго, што толькі заўгодна, дзякуючы спецыяльным штампікам. Ну, а для нашай цацкаванні шмат не трэба. Бульбы, фарбы, ножык, крышачка натхнення і час для эксперыментаў. Нам спатрэбіцца ось такая нарыхтоўка паштовачкі, трафарэцік коніка, нітачкі, фарбачкі, бульба, канешне, ножык і невялічкі панцік. Самае галоўнае, што трэба нам зрабіць, роўны зрэз. Выкладаем наш такі трафарэчік да бульбачкі і будзем выразаць. Цяпер бярем нашу бульбачку, пензлік, вось той блакітны колер і будзем фарбаваць нашага коніка. Такі конік у нас атрымаўся. Трэба пачакаць, пакуль наш конік падсохнець, і якраз такі можна зрабіць абярэжны паясок для нашага падарунка. У нас в наборы ёсць вось такія нітачкі, з якіх мы і будзем рабіць паясок. Першае, што нам трэба зрабіць, гэта перавязаць наш паясочак, каб скрэпіць нітачкі паміж сабою. Вось мы іх замацавалі, а цяпер нам трэба ці кудысьці прывязацца, ці кагосьці пазваць на дапамогу. Падзялілі нашы ніткі на два такія пасмачкі і будзем іх вось такім чынам скручваць. Абавязкова трэба скручваць у адзін бок. Ну, калі нітачкі ўжо такія скручаныя, мы іх зноў-такі завязваем для фіксавання. Прывязалі, а цяпер глядзіце вахію. Оп, бачыце, ён скруціўся. Зараз уже наш конік так падсох, можна яго крышачку упрыгожыць. Такі конік у нас атрымаўся. Атрымалася вось такая паштоўка, вяровачка. Вось, бачыце, такую вось паштовачку можна прывязаць да падарунку, ці нават асобна выкарыстоўваць вось такі жгуцік, як пэўны браслет. Вось такая прыгажосць у вас можа атрымацца. Вось, дзяліцеся са сваімі блізкімі, сябрамі і, канешне, прысылайце на наш АЗС 100. Будзем чакаць вашыя паштовачкі. Віншуем вас са святам і да пабачэння!